Выпуск канонічнага права з ксяндзом Дмітрыем Пухальскім. Похваленый Иисус Христос, вітаю вас, наши дорогие радиослухачи. Як кожную пятницу в 16 годин сустракаемся ў прамым эфіры з ксяндзом Дмітрыем Пухальскім, які з'яўляецца канцлерам нашай мітрапалітальнай курыі. Вось похваленый Иисус Христос. І так сталося, што ён не толькі канцлер, ён таксама беспасрэдна знаецца досыць добра, вельмі добра, я бы сказаў, на праве кананічным і вядзе менавіта ў нас гэтую праграму кананічнага права. Узгадаю толькі, што мы затрымаліся на сакраменце, які мае на назву сакрамент пакуты, сакрамент споведзі, сакрамент паяднання, сакрамент пакаяння, Божай міласэрнасці. Бачыце, колькі назваў. Это, па сутнасці, уже третья, четвертая праграма. Четвертая, вось. Ну, паволі гэта ідзе, але урэшце рэшт мы дашлі да такого моманту, калі мы пагаворым пра пенітента. Ну, перш за ўсё, хто гэта пенітент? Пенітент – это чалавек, які прыходзіць паспавядацца. Ага. Чалавек, які хоча атрымаць адпушчэнне грахоў, які, асазнаючы сваю грэх, асазнаючы сваю слабасць у жыцці, хоча прасіць Божай ласкі для таго, каб сапраўды жыццё выправіць і стаць трошкі лепшым. Гаворачы пра пенітента, тут адразу трэба сказаць, права кананічнае на гэтай тэмы гаворыць вельмі мала. Мы много казалі на контрспарадчыка сакраменту, канкрэтныя вымаганні, які святар можа спавядаць, які ён для гэтага павінен выканаць патрабаванні, павінен мець дазвол біскупам, пра гэта казалі. Што датычыць пенітента, тут ужо больш, напэўна, маральная тэалогія в этом ва ўсім, то есть яна гаворыць аб тым, які чалавек павінен быць падрыхтаваны да цэлебрацыі гэтага сакраменту, бо па сутнасці, моц гэтага сакрамента залежыць ад таго, наколькі чалавек шкадуе за свае грахі. Уже, можа, больш маралісты скажуць, жаль дасканалы, жаль недасканалы за грахі, я ўжо, можа, ў гэта не буду ўваходзіць. А вось мне пытанне, ці касцёл каталіцкі, права кананічнае, некім чынам таксама абумоўлівае ставіць умовы, які чалавек, ну, напрыклад, аднусней веку. Значыць, напэўна, спавядацца, это была рэформа даволі вядомая ў касцёле трошкі больш, чым 100 гадоў таму назад. Папа Пій X пасля 1905 года ён распачаў гэту рэформу, што і першая споведь, і першая святая камунія магла ўдзяляцца дзецям. Вось, пры разгледжанні сакраменту Эўхарыстыі мы ўжо казалі, то есть дзіця павінен ведаць, павінен адрозніваць, што датычыць Эўхарыстыі, звычайны хлеб ад хлеба кансекраванага, тым, што ён прымае Езуса Хрыста, і таксама датычыць ягонага жыцця духоўнага, скажем так, то есть дзіця, гаворачы простымі словамі, павінна ведаць, што такое хорошо, што такое плохо. Свядомасць граха павінна быць у дзіця. Канешне, ну ўжо, так кажам, у нас 7-8 гадоў дзіця ўжо ведае, што ён добрага зрабіў, што недобрага, што трэба маму слухацца, трэба тату слухацца, домашняе заданне выконваць, вось, і па сутнасці, як бы, вось, гэтыя элементы у жыцці дзіцяці, калі не ёсць, пасля 2 альбо 3 гадоў катэхезы, ну, лічыцца, што дзіця гатовы для таго, каб на споведзі вызнаць свае грахі. І вось тут вельмі важна заўважыць, дзіцё павінна быць свядомым свайго граху, мець гэтую свядомасць, не пачуццё, а менавіта свядомасць, бо пачуццё можа быць розным. Пачуццё, што я нешта дрэннае зрабіў альбо добрае зрабіў, гэта нейкім чынам тое, што ўсярэдзіне ёсць, і чалавек вытлумачыць не можа. Чаму вось? Бо ёсць папросту такое пачуццё, а свядомасць граху, это перш за ўсё, чаму гэта зло, чаму гэта менавіта недобра. Ось. І таму, конечно, тут уже задача стаіць перад катэхетамі, перад ксяндзамі, пробашчамі шаноўнымі, якія павінны над гэтым чуваць у сваёй парафіі. Бо, конечно, як мы казалі, дапусціць дзіця, калі гаворым пра дзяцей, да святой споведзі, даступіць да святой камуніі, конечно, вырашае об этом пробашч. І толькі пробашч, не катэхетка, не вікарый. Катэхетка, вікарый, яны рыхтуюць. Ось. Часамі некаторыя каментатары права гавораць, што ў такіх справах сакраментальных вікарый мае тыя самыя правы, што
пробашч. Ну, гэта такой каментарый, не ўсе правнікі з ім згаджаюцца, таксама да канца не згаджаюся. Все-таки на парафіі менавіта з моцы права касцёльнага пробашча з'яўляецца тым, хто заўсёды адказвае. Вікары гэта ягоны дапаможнік. Напэўна, вікары можа паперку выпісаць, падпісаць, але ў такіх справах паважных за ўсё нясе адказваць ксёндз пробашч. А вось тады яшчэ пытанне, бо тутай было сказано, што менавіта ў парафіі ксёндз пробашч, дзіцё, якое падрыхтоўваецца ў парафіі, прыходзіць да споведзі ў парафіі. Ці права нешта гаворыць адносна магчымасці споведзі гэтага дзіцяці поза парафіяй? Так, магчымасць такая ёсць. Канкрэтна это ўжо павінна мясцовае права разглядаць гэтае пытанне. Вось, ну, скажем так, у нас у Беларусі мясцовага права пісанага няма, но ёсць некаторыя пытанні, а ў гэтай матэрыі няма. Вось, звычайна біскупы гавораць і дазваляюць на такое, што са згоды двух пробашчаў, то есть свайго пробашча і пробашча таго месца дзіця хоча прыняць першую святую камунію, гэта зрабіць можна. Заўсёды справа дамовы. Вось, ну, напрыклад, дзіцё неяк звязана з той парафіяй, можа ў школу там ходзіць, можа яшчэ што-небудзь. Розныя бываюць сітуацыі. Вось, напэўна, для гэтага павінна быць нейкая прычына. То, што я жыву ў Мінску, а мне захацелася паехаць, не ведаю, у Гродно. Ну, бо бацька там нарадзіўся. Бо бацька там нарадзіўся, альбо там, можа, з ксяндзом дагаворыліся і без падрыхтоўкі. Бо вельмі часта была такая сітуацыя, я ўзгадаю, у Беларусі, калі дзеці прыязджалі да бабулек у дзярэўню летам на канікулы, на вакацыі, і бабулька імкнулася, вось, каб на працягу гэтага часу, пакуль яны ў яе, вось менавіта падрыхтаваць і яшчэ, каб яны прыступілі і да споведзі, да першай камуніі. Скажу, у мяне так было. Быў 1989 год. Яшчэ было цяжка нешта казаць пра Мінск, быў на Кальварыі касцёл, вось, але ўсё сваё, скажем, дзяцінства правёў бабулі, і толькі ў нас адкрылі касцёл парафіяны ў 89 годзе. Ну і першае, я быў у той першай групы, калі там бабулькі нас падрыхтавалі, і ў дзень свайго нараджэння атрымаў першую святую камунію ўжо 29 гадоў таму. Аднак ёсць асэнсаванне вось такого вось. Так. Але, понятно, это быў першы год, яшчэ савецкія часы, як бы там было, што было. Пасля гэтага ўжо нават мои дваюродныя, нават прыязджалі ці з Мінску, ці з іншых гарадоў, ужо ўсё ж такі святары разумелі, што трэба ісці ў сваю парафію, на працягу года рыхтавацца. Такое, ну, вакацыйная падрыхтоўка, ну, на той час было, як было. Хаця я не скажу, што мне дрэнна падрыхтавалі. Да сённяшняга дня, як бы той... 10 божых наказаў памятаеце. 10 божых наказаў на польскай мове. Вось, але так ёсць, як ёсць. Вось. Поэтому это, што тычыць мінімальнага веку у споведзі. Максімальны век, зноў-такі, права не агаворвае, але тут могуць быць розныя сітуацыі, наколькі чалавек свядомы. Заўсёды гэта і свядомасць. Так, заўсёды. І нават тады, калі, напрыклад, прыйдзе старэйшы чалавек, скажа, што я вось ніколі не спавядаўся, а хацеў бы гэта ўчыніць, то тут і трэба праверыць, наколькі чалавек свядомы чаго? Граху? Свядома свайго граху. Ці сакраменту? Ну, перадусім граху. А па-другое, ён павінен ведаць, чаго ён сюды прыйшоў. То значит, што дае сам сакрамент? Так, што дае сам сакрамент. Ну і, канешне, у такіх сітуацыях варта ж чалавек, ну, не то, што з вуліцы прыйшоў першы раз, канешне, трэба падрыхтаваць. Так я, можа, кажу пра іншую сітуацыю. Сёння мне здарылася намашчаць жанчыну. У яе вельмі страшная хвароба Альцгаймера. То есть яна ўжо сама, ну, гаворыць такія рэчы, што понятно, там аб свядомасці граху казаць вельмі цяжка. Ну, жыццё жыла, там уже пан Бог няхай судзіць, як там было, што было. Ну, яна ў нейкім прасвеце попрасіла святара, я прыйшоў, хаця размову на не атрымалася, бо это зусім. Разумею. Вось, таму, ну, я сваё зрабіў. Калі яна прасіла, веру, што чалавек прасіў, напэўна, нейкі жаль ёсць, напэўна, нейкая свядомасць ёсць. Я грахі адпусціў, намасціў, а там уже... Ну, тут вядома, тут такая фізіялагічная немагчымасць, хвароба, але, напрыклад, я сустрэўся з такой сітуацыяй, калі, напрыклад, чалавек просіць аб споведзі у сувязі з тым, што вось, скажем так, ну, перш за ўсё, яна праваслаўная, не было магчымасці бацюшкі, бо гэта было ў бальніцы, і калі я вось говорю, ну, добра, няхай будзе споведзь, адказ жанчыны: бацюшка, а я грэшная. І на гэтым засноўвалася ўся яе споведь. Тут, наколькі я зразумеў, тут і клопат, перш за ўсё, ввогуле не ў зразуменні самого сакраменту. Вось, ці ў гэтай сітуацыі ёсць некая магчымасць споведзі, ці аднак у гэтай магчымасці сказаць: выбачайце, але тут споведь немагчыма. Калі ёсць небяспека смерці, напэўна.
Ну, разумею. Так, але ёсць небяспека смерці, мы не можам адмовіць чалавеку этой ласкі, невядома, можа астатні раз ужо так. Калі няма небяспекі смерці, то, конечно, чалавека трэба падрыхтаваць. І на гэта ёсць 5 умоў добрай споведзі, якія яшчэ дзеткі вучаць перад першай святой камуніяй. Вось якія так нотабэне, напэўна, варта нагадваць таксама людзям старэйшым. Ну, бо практыка і святарскае жыцця паказвае, што вельмі часта, на жаль, можа, чалавек навучыўся ў дзяцінстве спавядацца, тое самае ўсё жыццё гаворыць. Вось таму вось гэта справа сапраўды вельмі паважная. Тое самае гэта грэх. Тыя самыя грахі. Так, тыя самыя грахі, тыя самыя формулкі, вось, як навучылі ў дзяцінстве, вось. І... Бабка 70 гадоў не слухала маці і таты. Не слухала маму, не слухала тату, ругалася з внукамі. Я вот цяпер думаю, сколькі гадоў жанчыне, каб не абразіць. Вось таму, ну, усякае бывае. Вось, але гэта таксама паказвае, што, на жаль, чалавек вось эту 5 умоў добрай споведзі, перад кожнай споведзі іх, ну, на жаль, хіба што не выконвае. Зноў-такі нікаго не хочацца асуджаць. Вось чалавек прыходзіць, стараешся паразмаўляць, калі ёсць магчымасць. Вось. Ну, але калі чарга яшчэ 50 чалавек стаіць, то цяжка. Разумею. А ці права кананічнае нешта кажа пра гэтай умовы? Вот у самім праве умоў няма. Это ўжо катэхізм нас да гэта адсылае. Вось это ўжо сам кодекс гаворыць толькі, што для таго, каб атрымаць збаўчую моц сакраменту пакаяння, вернік павінен быць духоўна падрыхтаваны для таго, каб звярнуцца да Бога, адчуваючы агіду да здзейсненых грахоў і маючы намер выпраўлення. Ну, уже такая мова нібы ёсць. Нават, тут яны не называюцца так, як мы прывыклі. Да, рахунак сумлення, жаль за грахі, пастанаўленне выправіцца, шчырая споведь і выкананне прызначанай пакуты. Вось, але кодекс гаворыць так, да? Вось. І, скажем так, таму мы на гэтым можам базавацца, вось, але ўсё-такі у падрыхтоўцы да сакраменту споведзі варта памяціць 5 умоў добрай споведзі. Вось, можа, не гледзячы на тое, што іх можа ў кодексе так прямо не выпісана, але, мне здаецца, варта іх трошкі нагадаць. Ну, абавязкова. Тым больш, што гэта умовы. Это умовы. Умовы для сапраўднасці споведзі. Так? Не добрай споведзі, а сапраўднасці споведзі. Ну так, яшчэ як мы вучылі умову добрай споведзі, так вось яно засталося. Вось. Але гэта умовы для сапраўднасці споведзі. Больш таго, калі не будзе выканана адна з гэтых умоў, то споведзь будзе несапраўднай. Вось гэта абсалютна ясна сабе трэба ўсвядоміць. Калі мы мінулым разам казалі о патрабаваннях да распарадчыка сакраменту святара, што калі ён без дазволу біскупа спавядае, споведь будзе несапраўдна, і это ўжо будзе віна святара і ягоны грэх, то калі з майго боку, як пенітэнта, я не выконваю гэтыя 5 умоў, хаця б адну з 5 умоў добрай споведзі, яна таксама будзе несапраўднай. І вось я цяпер трохі так задумаўся, я пачуў, калі а што чалавеку ў гэтай моманце рабіць, калі, напрыклад, ён паспавядаўся, атрымаў прабачэнне грахоў, і тут праз нейкі час ён даведваецца, альбо нават не даведваецца, што святар па сутнасці не меў гэтага права. Ну, гэта ўжо, скажем так, ёсць такі, то, што клерыкі любяць у семінары вельмі моцна, канон 144. Эклезія суплет. Вот, канон 144. Вось, толькі там вельмі трэба карыстацца з вялікай развагай тым канонам. Так, для нашых радыёслухачоў скажу, што эклезія суплет касцёл дапаўняе, толькі ёсць пэўна канкрэтныя моманты, якія касцёл можа дапоўніць. Можа быць нейкая памылка адносна альбо існавання права альбо нейкага элементу асобы, скажем так, да, то есть можа быць памылка, ну чалавек, грубо гаворачы, прыходзіць спавядацца, ён прыходзіць з нармальнай інтэнцыяй паспавядацца ў нармальнага каталіцкага святара, так як заўсёды. Ён прыходзіць, сядзіць ксёндз, понятно, яго дакументы пытацца не будзе, сядзіць ксёндз, пашоў паспавядаўся. І дазвол ад біскупа таксама не возьме. Не будзе пытацца, ён лічыць, сапраўды ў добрай веры, гэта вельмі важна, сапраўды лічыць, і няма падстаў, што там сядзіць святар, які мае паўнамоцтва споведзі. Каб там сидзела жанчына, ну так, ўжо адразу ясна было, што штосьці тут не тое. Да? Але калі сядзіць ксёндз у сутанні, спавядаюць, слухаюць споведзі людзей, то чалавеку няма падстаў не верыць, што это ксёндз. І таксама з другога боку, можа быць, святар можа быць упэўнены, што ён мае гэты дазвол на споведь. Некалькі гадоў назад была такая сітуацыя, у нас зусім выпадкова выйшла. Святар нешта там трошкі пачалі размаўляць, і выйшла, што ці біскуп яму не даў гэты дазвол, ці забыўся, ці згубіўся, і ў дакументах куры нічога не было, усякае можа быць, але выйшла тое, што чалавек гэта дазвола не мае. А ён спавядаў, ўжо гадоў 10.
І ў такім выпадку сапраўды эклезія суплет, бо гэты святар таксама добра, ён быў упэўнены, што ён усё в парадку, што ўсё мае. Вось, поэтому у гэтых сітуацыях, скажем, эклезія суплет. Касцёл дапаўняе. Іншая справа, чаго касцёл ніколі не можа дапоўніць, гэта касцёл не можа дапоўніць улады пасвячэнняў. То есть, калі там сядзеў не святар, тут уже нічога не зробіш. Ну, так. Тут чалавеку, трэба неяк казаць, што вось, калі вы спавядаліся ў гэтага чалавека, розныя шусты бываюць. Некалькі гадоў таму назад у Варшаве, там, дзе я вучыўся, была такая сітуацыя, прыехала двух маладых людзей, вось, хадзілі па парафіях, там трошкі дапамагалі, па калядзе хадзілі, і спавядалі. Як пасля выйшла, што гэта не святары зусім. І быў тады камунікат, куры, што хто ў гэтых людзей спавядаўся, ваша споведь не сапраўдная, трэба пайсці наново да святара. Тут жа, ці чалавек гэта пачуў, што было несапраўдна, ці даведаўся, уж, напэўна, гэта пакідаем пану Богу. Вось. Але касцёл, скажем, гэта дапоўніць не можа. Улады пасвячэння, то есть, калі гэта, скажем так, калі нехта спавядаў, і гэта не быў святар, то есть чалавек не меў святарства, д'якан, напрыклад. Калі д'якан сеў патрэніравацца, паспавядацца, вось, гэтага ніхто не дапоўніць. Но ён не можа тады свянцэння хіба. Это ўжо іншая справа, тут уже цэлая ўжо плея, тут уже і злачынства, тут уже і кангрэгацыя, гэтак далей, вось. Але мы гаворым з боку верніка. Зразумела. Поэтому тут, кажу, вельмі такая справа. Не трэба гэта эклезія суплет, такая рэч, каб вельмі асцярожна з ёй трэба. Так, касцёл можа дапоўніць, а пан Бог можа ўсё. Понятно. Але ёсць канкрэтна таксама патрабаванні да цэлебрацыі сакраменту пакаяння. Разумеем. Працягваем нашу размову менавіта аб умовах сапраўднай споведзі. Вось, і гэтыя умовы, узгадаю нашым радыёслухачам, абавязкова патрэбна выканаць для пенітента, то значит таго чалавека, які прыступае да сакраменту споведзі. Вось, першая гэта умова, напэўна, усе мы ведаем, памятаем, гэта так званы рахунак сумлення. Вось, гэта рэч нібыта зразумелая, але жыццё паказвае, што даволі цяжкае. Нібы зразумелая, а нібы не. Так. Што такое рахунак сумлення? Кажа, падрыхтоўку да сакраменту споведзі. Я іду спавядацца, я павінен ведаць, з чаго я буду спавядацца. Не ў чарзе падумаў, а так 5 чалавек будзе стаяць, яшчэ паспею. Так я 5 гадоў з таго самого спавядаюся, навошта мне рахунак сумлення? У меня спісана, 10 рэчаў спісана, па нумарах я памятаю. Магу да ксяндза прыйти і сказаць 2, 5, 6. Я 10 гадоў час не памятаю. Вось, не павінен памятаць, што было на споведзі мінулай. Нават калі чалавека вельмі добры, святар не памятае, не павінен чого з мінулай споведзі памятаць. Вось, і это праблема. Больш таго, калі мы так ужо трохі ў духоўнае жыццё загледзім чалавека, рэкамендуецца хрысціяну кожны дзень рабіць рахунак сумлення. Святары гэта робяць у камплеце вечарам перад адмаўляючы малітву на заканчэнне дня. Вось, каб сапраўды паглядзець на сваё жыццё з такой, можа, трошкі крытычнага боку. Да? Што ў маім жыцці мяне ад Бога аддаляе, што з'яўляецца найбольшай маёй праблемай. Кажу, тут ужо, можа, не поле кананічнага права, тут больш духоўнасць, маральная тэалогія і так далей. Вось. Але ў любым выпадку я да сакраменту споведзі павінен падрыхтавацца. Павінен, мець тую свядомасць, што зараз я сустрэнуся з самім Богам, які прабачае мае грахі, я павінен іх ведаць, з чаго я Бога прашу, ад чаго прашу прабачэння. І цяпер вось гэтае пазнанне ўласнага граху, ці яно павінна быць толькі якаснае, ці таксама і колькаснае? Зноў-такі тут ужо і кодэкс гаворыць, так? Гаворыць так, што вернік абавязаны спавядацца, указваючы від і колькасць усіх цяжкіх грахоў, здзейсненых пасля хросту, але яшчэ не адпушчаных непасрэдна ўладай ключоў дадзенай касцёлу і не адкрытых на індывідуальнай споведзі, якія ён прызнае пасля дакладнага рахунку сумлення. І вось тут такая вельмі важная, мне здаецца, рэчаіснасць, якую мы і як пенітенты, бо святары таксама пенітенты, таксама спавядаюцца, і таксама вернікі можам апускаць, бо часамі здараецца такая сітуацыя, што нейкі грэх мы забыліся вызнаць, цяжкі грэх забыліся вызнаць, і ў наступнай споведзі мы гэта узгадваем, нам прыпамінаецца, але мы лічым, што ў сувязі з тым, што ён быццам бы прабачаную на мінулай споведзі, то яго цяпер узгадваць не трэба.
Вось. Поэтому кодекс не адкрыты на індывідуальнай споведзі. Іначе кажучы, кожны грэх, які я цяжкі узгадаю, а ён раней не быў вызнаны, мне трэба вызнаць, не гледзячы на агульнае прабачэнне ў мінулай споведзі. Ну, бо агульнае прабачэнне, бо Калі я забыўся. калі забыўся, то, канешне. Іншая справа, калі утаіў. Не, разумею, але нават калі забыўся, а на наступную узгадаў. Так, трэба вызнаць усе цяжкія Трэба грахі. вызнаць. Від і колькасць, напэўна. То, што мы казалі ў мінулай перадачы, трэба вызнаць від і колькасць грахоў цяжкіх. Тых грахоў, які яшчэ не былі вызнаны споведзі. Неважна, калі часамі чалавек успамінае з дзяцінства свайго, там, ці з маладосці, даведаўся, што вось так, а не так, інакш. Усё трэба вызнаць, усё трэба сказаць. Вось, і гэта зноў-такі для сапраўднасці сакраменту споведзі патрабуецца. Вось таму гэта першая справа. Таму менавіта важны гэты рахунак сумлення, паглядзець свой дзень, каб не забыцца. Да, часамі, кажу, можна картачцы напісаць, там, канешне, пасля трэба знішчыць, каб ніхто гэтага не бачыў. Вось, але, ну, канешне, калі чалавек забыўся, пан Бог за тым нешта зробіць, а лепш не забывацца. Лепш не забывацца, сапраўды. Калі хто мае праблемы з памяццю, тут нічого страшного нема, ну, запісаць. Асабліва цяжкія грахі, дзякуй Богу, іх можа не так много. Да, можа, дзякуй Богу, не так часто здараецца. Па 10 Божых прыказаннях праляцецца. праляцецца. Па 10 Божых прыказаннях праляцецца. Вось, і тут, канешне, вось эту справу трэба сабе, напэўна, усвядоміць і узгадаць. Да. А вось, як вы лічыце, рахунак сумлення, мы вось гаворым пра яго менавіта цяпер, як найлепей зрабіць, на чым засноўвацца? Ну, ёсць, напэўна, некалькі метадаў, некаторыя, то, што мы узгадалі. Вось некалькі слоў адносні метадаў. Так, вось. Напэўна, ёсць 10 Божых запаведзяў, да, па кожнай запаведзі. Прайсці цяпер многа малітоўнічкаў, розных дапаможнічкаў, дзе ты канкрэтна выпісаны пытанні. Першая запаведь, якія грахі. Да, бо сам першая запаведь, нема іншых багоў супраць мяне. Скажи христианину, я в жизнь, я только у Пана Бога веру, костел хожу. Да? А коли починаем все потихонечку это питание, там, и компьютер... Ці дача не важнее нядзельнай імшы. Так, что-нибудь такое, например. Да? Коли человек себе это питание в шчырасці откажа, убачим, что и супраць першай заповеди так само грашим, например. Да? Не, я не украл ничего, не забил, какие у меня грахи могут быть. Пятая сёма, можа, часцей за ўсё. Нічого не зрабіў, што ад мяне хочаце. Да? Але вось таму, дзякуй Богу, ёсць... Вось... А на могілках у бацькоў калі апошні раз быў? Вось. Маліўся, калі за бацькоў памерлых. Вось, это... А я не кажу ўжо пра жывых, каб адведаць. Так, вось. І гэтая справа сапраўды важная, поэтому, напэўна, трэба... Вось. Наступны ёсць метад, напрыклад, 2 запаведзі любові. Любовь Бога, любовь ближняга. І уж больш таксама, это уже трэба па дапаможнікам. Так, Бога любіш, люблю, ближняга любіш, люблю. Чым зрашыў, нічым не зрашыў. А сябе не любіце, што тады? Вот, это уже іншая справа, сябе ўсе мы любім. Як лічым так. Ну, але так яно ну, так любі ближняга як самого сябе. Так. Але пасля яшчэ ёсць, напрыклад, рахунак сумлення, які базуецца на 8 благословленнях, такое таксама сустракаў. Благословленне ў Богі і ў духу. Так, і пашло. А вось. Тут усе да багацця імкнуцца, а тут так Богім трэба быць. Поэтому гэтых сапраўды сёння гэта не праблема зрабіць рахунак сумлення. І пазнаць, як это робіцца, таксама не праблема. Так, сапраўды. І поэтому только сапраўды варта захацець. Да, то есть, каб споведь наша не была так на аўтамаце. Вось прыйшоў час, трэба спавядацца, пойду што-нибудь выскажу, што-нибудь скажу, каб яшчэ так, можа, што прыдумаю, што ксёндз яшчэ не чуў, гэтак далей. Не трэба такія рэчы рабіць. Сапраўды, трэба вызнаць свой грэх, падрыхтавацца, ведаць, што я ў Пана Бога буду, за што ў Пана Бога прашу прабачэння. Ось это першае. Другая умова споведзі, як мы ўжо кажалі, жаль за грахі, сажаленне за свае грахі, можа, з ёй таксама трэцяе звязана моцнае пастанаўленне выправіцца. Жаль дасканалы і недасканалы. Так, уже дасканалы, тут, можа, маралісты лепш за мяне скажуць, для мяне заўсёды была праблема, і на маральнай тэалогіі памятаю на экзамене з гэтым трошкі там плаваў. Вось, поэтому, можа, эта справа нелёгкая, і ацаніць яе вельмі цяжка. Так, бо гэта вельмі суб'ектыўная справа. Суб'ектыўная справа, вось. Але, можа, што варта, калі больш з пункту гледжання права сказаць такой сітуацыі, часта бывае, што, якія сітуацыі, што святар па нейкіх прычынах не можа ўдзеліць адпушчэння грахоў. І тады, людзі часта, святар благі.
Для кожнага святара, калі ён не можа ўдзеліць адпушчэння грахоў, гэта таксама прыемнага ў гэтым мала. Таксама я думаю, што кожны святар перажывае, што такая сітуацыя здараецца. Але часцей за ўсё это звязана менавіта з невыкананнем пенітэнтам гэтых умоў. Альбо не жалю за грахі, а ў адносінах да святара менавіта складана святару таксама даведацца, ці жалуе, ці не. Ці лепей просто, бо мне здаецца, што гэта таксама важна для святароў, якія нас слухаюць. Напрыклад, запытацца, жалуеш ці не? Ну, варта запытацца часамі. А пазней ксёндз гаворыць, а цяпер жалую, што жалаваць не можаш. Ну, і так можа быць. Мы з гэтым сустрэўся менавіта. Так, ёсць такая гэта гісторыя, поэтому, тут зноў-такі это ўсё вельмі суб'ектыўна, у перажыванні сакраменту споведзі, асабліва з боку пенітэнта, таму, можа, кодекс вельмі мала пра гэта гаворыць, бо это сапраўды справа суб'ектыўная, такая, можа, прыватная, інтымная, поэтому тут все так настолькі, можа, это 5 добрай споведзі ёсць, далікатныя ўсе гэтыя рэчы, і, напэўна, пра іх таксама трэба вось так трошкі сказаць, але справаздаць на сумленне чалавека. В ожиданні выправіцца таксама. Ёсць маладая пара, часцей за ўсё, шлюбу не бяруць, не хочуць браць, то есть жаданне выправіцца няма, людзі ў граху жывуць. Хто благі ксёндз? Таму што не хочуць удзеліць адпушчэння грахоў. Чаму не хочаце вянчацца, мы яшчэ не гатовы. Да чаго? Да чаго не гатовы? Што, жонку на пракат узялі, ці што? 3-4 дзяцей мы яшчэ не гатовы. Яны, быць можа, планіруюць пазней яшчэ памяняць каго-небудзь у жыцці. Тут што чалавек можа планіраваць, розныя рэчы могуць быць. Поэтому гэта заўсёды, калі я іду на споведь, напрыклад, і не шкадую за грахі. Адна справа, понятно, што як мы кажам, большае жыцця спавядаемся аднаго з таго самага. Але вельмі важна, каб у моманце споведзі сапраўды хацеў, як пры адпустах, яшчэ пра адпусты будзем казаць, каб не было гэтай прывязанасці да цяжкага граху. Каб было жаданне змяніцца. Понятно, што не ўдасца. Яшчэ не раз чалавек упадзець, і ўсякае бывае. Але это жаданне у супрацоўніцтве з Божай ласкай змяніць сваё жыццё да лепшага, это павінна быць. Я сапраўды хачу памяняцца. Я, можа, нават буду рабіць канкрэтныя крокі для таго, каб памяняцца, там пост, молитва и так далее. Поэтому гэта лічыцца. Чацвёртая умова, калі мы гаворым, это шчырае вызнанне грахоў, это таксама рэч важная. Мне здаецца, варта сказаць, уметь назваць грэх. Уметь, па-першае, назваць грэх. Часамі понятно, што назваць грэх гэта справа зноў-такі часамі саромная можа быць. І тут людзі вельмі часта так пытаюцца як бы гэта авівоўваць у розныя рэчы. Святар даўно ведае, што хоча сказаць. Толькі пытанне, каб назваць свой грэх па імені. Назваць па імені, гэта будзе сорамна, гэта можа быць непрыемна, можа пачырванець 5 разоў, але называючы гэты грэх, чалавек таксама для сябе ўсвядаміў, што ён рабіў. Памятна, дзяўчына мне калі сказала, так тоже хадзіла, круцілась вакол, і пасля як ужо назвала, говорить, ой, отец, я калі наступны раз перад тым, як саграшыць, 5 разоў падумаю, бо мне потом стыдна будзе ў гэтым прызнацца. Але ведаеце, я хацеў бы тут крануцца трохі, можа, не столькі правакананічна, а сколькі духоўнасці, бо я заўважыў вельмі дзіўную рэч. І заўважу вельмі даўно, яшчэ памятаю на другім курсе семінарыі, калі прыйшла да мяне дзяўчына параіцца, была размова паважная, і яна кажа, што яна не можа прыступіць да сакраменту споведзі. Я говорю, слухай, а якая праблема? Ты мне распавяла, які для цябе клопат, тое самае, па сутнасці, тое самае распавесці святару. І тут менавіта той мур, звычайнаму чалавеку распавясці не клопат, а святару клопат. Чаму? Тут ужо, тут могуць і псіхалагічныя праблемы, і духоўныя, тут можа... Альбо, напрыклад, хлопцы могуць хваліцца сярод іншых хлопцаў, а вось на споведзі не скажуць. Это ўжо ўсё ж такі, дзякуй Богу, што не скажуць, што, можа, сорам это... Не то, што дзякуй Богу, што не скажуць, а то, што баяцца сказаць, То есть нейкі сорам натуральны ёсць, это таксама добра. Хоч было, каб сораму не было ў чалавека, Тут уже кажу, тут не пытанне сапраўды права кананічнага. Гэта, духоўнасць, і, быць можа, і злы дух таксама дзейнічае. Конечно, заўсёды дзейнічае. Яму не падабаецца то, што мы спавядаемся, не падабаецца то, што мы грахі вызнаём. І он 1000 прычын знайдзеце нас магчымасці адцянуць. І таму, сапраўды, справа гэта, важная.
назваць грэх па імені, да? Сапраўды вельмі канкрэтна і дакладна. Вельмі канкрэтна, да? Не чалавек такая істота, што шукае сабе вытлумачэнне, чаму я зрабіў так. І часта пачынаецца гісторыя Адама і Евы, да? Былі з мужам на дачы, садзілі агарод, памідоры, агуркі капалі, бульбу выкапалі, бежалі на электрычку, спазніліся і кончылася тым, што паругаліся. Ды грэх у тым, што паругаліся. Не ў тым, што бульбу садзілі. Бульбу садзілі, там агарод палівалі і з электрычкай бежалі. А вось яшчэ тады такое пытанне, бо часамі здараецца такая сітуацыя, што чалавек прыходзіць да споведзі і быццам бы спавядаецца, вызнаючы грахі, але не свае. Вось, это наступная справа, пра якую хацеў сказаць, спавядаемся за сваіх грахоў. Нават тады, калі тлумачыцца свае грахі чужымі? Нават тады, калі тлумачыцца чужымі, каб нікога іншых не было, я быў бы святы ці святая, это неправда. Понятно, што неправда. Вось, гэта зноў-такі часта, можа, людзям бывае цяжка это раздзяліць справы. Бо то, што Евангелие гаворыць, да, у іншага чалавека бачым сарынку, да, усе без віна не заўважаем. І это правда. Это правда, таму тут часамі, конечно, чалавек хочацца выслухаць, или просто, я, напрыклад, часамі просто скажу стоп. Калі пачынаем расказаць пра мужа, там хтосьці, пра жонку, пра нявестку, пра яшчэ невядома. Суседзяў, знаёмых, блізкіх. Стоп. Каждый за свой грех будет отказывать сам. Мы вызнаем свои грехи. А у меня своих нема. А говорить трэба. А говорить не, что трэба, поэтому лепш про соседа расскажу. Да? Ось. Ну и такие у меня так само выпадок был, особливо, коли чоловік там хварэць, може там старейший говорить не может. Памятаю, дядулька один лежить, ось уже говорить ничего не мог. Ну, ягоная жонка, з якой они прожили 60 годов, ось, он не может, давайте я ему грехи скажу. Я говорю, не трэба. Напевно, ось. Ну, у добрай інтэнцыі, напэўна, жонка хацела дапамагчы. Хацела дапамагчы ж мужу. Не трэба, сапраўды. І вось гэта называнне граху па імені рэч цяжкая, вось, але... І гэта вельмі важна, каб ён сам назваў свае грахі па імені, каб тут так і не было такога, што я вам скажу грэх, а вы прабачце, чысці. Ну, так. Вось таму гэта справа зноў-такі, кажу, вельмі важная, да, часамі, паўтаруся, далікатная, вось, трэба, і тут у святара, то, што мы мінулым разам казалі, да, святар выступае як лекар, як суддзя, канешне, самі трэба, можа, нешта так вот далікатненька чалавека навесці, падпытаць, але каб ён назваў свой грэх па імені. Сапраўды, каб не было гэтага такого вот авіяння. Гэта мне узгадваецца той анекдот, ну, можа, не анекдот, можа, праўда, калі на дзвярах у лекара было такой надпіс, што даражэнькія пацыенты, не дзяліцеся паміж сабою вось сімптомамі вашых хваробаў, бо гэта перашкаджае лекару паставіць правільны вам дыягназ. Так, сапраўды так ёсць. Ну, то, што чалавек можа расказваць, да, пра розныя рэчы, але толькі не пра свае грахі. Ну, бо мы істота такая, што сябе не хочацца сябе, скажем так, ну, абвінавачваць у нечым. Мы заўсёды гэты механізм абароны ўключаецца. Гэта ж ад Адама і Евы. Пані, гэта ж ты мне даў яе. Так, ты ж мне даў яе. Яна мне дала. Так, і гэта ўсё пастаянна ідзець, поэтому эта справа сапраўды такая даволі сур'ёзная. Ось. Ну і пятый элемент, можа, што таксама часта людзі забываюць, это выкананне прызначанай пакуты. На беларускі, кажу, так, ну, тлумачыцца выкананне прызначанай пакуты. Я хацеў бы запытацца, прабачце, што таку вайду, бо я памятаю, што калі вучыўся гэтага яшчэ ў дзяцінстве, там было яшчэ не толькі выкананне пакуты, а там было яшчэ такі дадатак, як задасцьучыненне. Вообще, это вот польскае слово, а лацінскае яшчэ больш цікавае, сатысфакцыя. Так, сатысфакцыя. Можа, так на беларускі больш так зразумела это слово сатысфакцыя, да, то есть нібы удовлетворение, может быть, да, что еще таким значением. Як это разумець? Вось. Бо это тут таксама справа вельмі важная, і што першы рэч, якую трэба, напэўна, памятаць, да, што сатысфакцыю гэта, да, што, ну, напэўна, кожны грэх уносіць, як мы кажам, нелад, разлад у адносіне паміж чалавекам і з Богам, да, это понятно, але таксама і гарызантальнае вымярэнне паміж чалавекам і другім чалавекам, чалавечую супольнасць, да, і нельга, напэўна, прыступаючы да споведзі, лічыць, што з панам Богам прыміруся, а людзі абыдуцца, да, то есть это першае. Не, ну там же ж аўтаматам. Не? Аўтаматам, на жаль, толькі можа па галаве атрымаць. Вось, або залік на экзамене. Так, то аўтаматам, на жаль, тут не дзейнічае. Гэта людзям трэба вельмі моцна усведамляць. Да? То есть, калі я нешта зрабіў
вымярэнне справядлівасці гаворыць, што я павінен выканаць не толькі пакуту, якую святар, скажам, пра это яшчэ вернемся, толькі направіць тую крыўду, якую мой грэх зрабіў. Звычайна, калі некага абразіў сваім словам, я павінен папрасіць прабачэння. Да, можа, гэта непрыемна будзе, трэба там, скажем так, немножко упокожыцца. Ну, гэта такі досыць простыя рэчы, а як вось больш складанымі, як крыўду, якую я зрабіў, направіць, калі гэта кранаецца крыўды, скажем, кражы? Ну, калі кражы, то, напэўна, можа нешта аддаць. Мяне ж пасадзяць. Ну? Прыйду і скажу, вось я ўкраў тут у дзяржавы, альбо ў калхозе. Вось, не крадзі. Не, я разумею, але я пайшоў да споведзі, паспавядаўся, і што мне цяпер з гэтай бульбай рабіць? Ну, аддаць нейкім чынам. Альбо яе вартасць якую-небудзь, не ведаю. І вось цяпер пытанне, ці абавязкова аддаваць абратна ў калгос, ці гэта можна нейкім чынам задасючыніць у іншы спосаб? Напэўна, можна іншы спосаб. Вось гэта вельмі важна таксама. Вельмі важна памятаць, так. Бо не заўсёды можна нават аддаць тую бульбу, калі я ўжо з'еў там ці што-небудзь. Это як ты два жыды, кажа, говорить, арбузы не пазычаю. Говорить, а другой пытае, чаму? Говорить, ну бо пазычу з тонкай корачкай, а аддадуць з тоўстай. Вось, так оно і вось. Вось, поэтому сапраўды гэта справа, але напэўна, гэтае вымярэнне ў чалавечай, такое, скажем, ну, у чалавечай супольнасці таксама павінна быць. Я такі прыклад на рэкалекцыях часта расказваю на гэту тэму. Здарыўся мне сапраўды много гадоў назад, і тут таксама не здраджу тэмы ці споведзі. Вось, калі адна жанчынка на споведзі гаворыць, так, ну, што нам суседкі па дачы украла нейкую бочачку там, ну. Там гаворым, слухайце, але бочку трэба аддаць, не ведаю, яўна, неяўна, ноччу кралі, ноччу можаце аддаць назад, не. Вы што, смеёцесь? Я яшчэ спецыяльна перакрасіла. Да, то есть чалавек сапраўды, і гэта як бы прыклад бочачкі паказвае, да, але вельмі часта сапраўды мы хочам для сябе нешта мець з панам Богам парадачак зрабіць, да? Пану Богу свечку і д'яблу агарачак. Так выходзіць, да, то есть калі я яшчэ пана Богу уплятаю свае злачынныя планы, ну, напэўна, яшчэ адзін грэх ёсць у мяне. Да, то есть такія справы святакратства, да, то есть поэтому да, калі кажу, па крыўдзе можна перапрасіць, да, там, не знаю, нешта маленькае ўзяў, можна даць, альбо роўнавартасць. Часамі, кажам, забівае чалавек словам, вельмі цяжка направіць крыўду, калі яшчэ інфармацыя пашло далей. Мінулай перадачы мы казалі аб гэтым адзінай сітуацыі, калі гэта сатысфакцыю, дзе перад адпушчэннем грахоў, калі чалавек абвінаваціў спаведніка ў граху супраць 6-й запаведзі, да, і несправядліва. Тут ужо наогул касцёл бароніць, то есть спачатку трэба адклікаць гэта ўсё, пайсці да настаяцеля, там, да біскупа, сказаць, што гэта неправда, забраць свою заяву, ось, і тады толькі чалавек атрымаў адпушчэнне грахоў. То есть наколькі гэта справы ўсе важныя. Да, поэтому тут как бы нельга гэтае вымярэнне, скажем так, занядбоўваць. Я только узгадаю такую сітуацыю. Я сустрэўся менавіта ў Італіі з гэтым, калі жанчына дапусцілася граху аборта. Вось, і я размаўляў з гэтай жанчынай, яна ўжо была старэйшая, гэта жанчына, і запытаўся, як яна жыве вось з гэтым увесь час. Яна адказала, што яна імкнецца вось менавіта эту сатысфакцыю, это задасючыненне, рабіць усё сваё жыццё. Прынамсі, на працягу 18 гадоў. У сувязі з тым, што яна забіла жыццё, а вярнуць знову жыццё яна не можа, бо не мае такой улады. Яна, па сутнасці, кожны месяц некую суму грошаў уплачвала на рахунак дзіцячага дома, на ўтрыманне дзіцяці. Напрыклад. Канешне, гэта не да канца не направіць. Ну, вядома, але гэта менавіта была та форма пакуты, якую яна, па сутнасці сваёй, сама прыняла для сябе. Вось дзеля таго, каб выканаць менавіта вось гэтую 5-ю мову. Так, і поэтому і такіх прыкладаў сапраўды много. Асабліва, можа, калі кранаемся граху аборту, часта, можа, заўважылі, чалавек 60-70 лет, бабулькі успамінаюць тое, што яны зрабілі там 40-50 гадоў таму назад. То есть наколькі моцна гэта сядзіць у чалавеку.
Вось тут уже можа не пераходзячы на тыя дыскусіі, якія пастаянна адбываюцца, права жанчыны. Адзін з тых момантаў жанчына адзін раз зрабіўшы аборт, усё жыццё шкадуе пра гэта. Спавядаецца нон-стоп. Гаворыць, што пан Бог уже прабачыў. Не пастаянна, кожны раз на споведзі пра гэта ідзе гаворкай. Ну, цяжка асуджаць так чалавека. Вось, напэўна, сядзіць. То есть Бог прабачыў, чалавек сам сабе прабачыць не можа вельмі часта. Да? І поэтому эта справа сапраўды вельмі паважная, вельмі делікатная. Ось. Але таксама, вяртаючыся да нашай сатысфакцыі, так, то, што, ну, па-беларуску мы кажам выкананне прызначанай пакуты. Да? Ну, гэта, можа, слова пакута трошкі, ну, такі не зусім удалае тлумачэнне гэта слова. Пакута для нас это, ну, нейкае пакаранне. Ну, так. Да? А часцей за ўсё пакута на споведзі то што? Малітва альбо нейкі ўчынак міласэрнасці. Альбо пост. Альбо пост. Да? Хаця пост не любяць занадта людзі прымаць. Ну, скажем так, можа, часцей да поста заахвочвае, напрыклад, калі ёсць нейкая праблема у сям'і, напрыклад, алкаголя ці што, там, ну, папасіце за гэта чалавека, але это не як пакута, так і заахвочванне. Сапраўды, напрыклад, вялікі пост, ахвяраваць у інтэнцыі гэта чалавека, можа, нейкі там... Ну, але хто рашае вось адносне гэтай пакуты? Я разумею, але вось адносне пакуты, ці ёсць нейкія кнігі, адносне якіх, напрыклад, той, хто вырашае той, хто вырашае, вось, то, значыць, святар, засноўваючыся на чым ён гэтую пакуту вызначае. Ну, вось, няма чагось такого, як у тым славутым анекдоце, слухай, я говорю, у дробах не занадта, ідзі да грашэй, а табе тут пакута ў меня выйдзе тады. Так. Ну, каб не было такого, понятно, што няма такіх кніжак, напрыклад, за такі грэх, там, 2 ўчына ж, такія 3 Вітай Марыя, да, потом суміруюцца на калькулятары, ксён сей, там, в планшеце прилажэння мае, так, такі грэх, і, калі ласка, распішыцеся 5 літаній, 4 разы крыжовы шлях. Каб гэта таксама было сказано вельмі зразумела для нашых радыёслухачоў. Няма такого. Няма такога. Вось. І зноў-такі, вяртаючы нашу сатысфакцыю, напэўна, гэта то, што мы называем пакута, да, напэўна, гэта ў пэўным сэнсе павінна быць нейкае лекарства. Да, то есть, каб дапамагло чалавеку працаваць над сабой, каб у будучым такі грэх, ну, па магчымасці не паўтараўся. Інакш кажучы, гэта не прыніжэнне чалавека, гэта ніякім чынам не справа, якая яго павінна нейкім чынам, скажем так, панізіць. Гэта лек, які павінен яго вылечыць. Так, які павінен яго вылечыць. Ну, раней пакуты былі намнога больш суровейшымі. А вось, можа, адносне, памятаеце, адносне вось старых законаў, якія там найбольш цяжкія пакуты маглі быць? Найбольш цяжкія пакуты трывалі многа-многа гадоў, часамі нават да смертнага ложа. Чалавек пакутаваў за найбольш цяжкія грахі. Гэта вераступніцтва, гэта здрада, гэта забойства. Да, то есть это 3 найбольш цяжкія грахі. Пакута была вельмі доўга. Чалавек, кажу, толькі як ужо знаходзіцца на ложу смерці, тады мог паяднацца з Богам, прыняць святыя сакраманты. Ось пасля ў гісторыі таксама былі розныя пакуты, скажем, можа, больш такія выяўныя былі. Меў чалавек, напрыклад, праблемы з языком, слишком много казаў непатрэбных рэчаў, трэба было дзень памаўчаць, напрыклад. Спрабуй сёння даць чалавеку пакуту дзень памаўчаць. Дзень без Фейсбука. Дзень без Фейсбука. Цяжка можа быць. Сапраўды цяжка можа быць. Вось. Поэтому вось нават ну, не каб святары такія пакуты давалі, вось, ну, але ўсё ж такі сам факт, да, што гэта павінна быць лекарства. Сапраўды павінна быць лекарства, каб чалавек, ну, патрошкі працаваў над сабой і пазбаўляўся ад гэтага. І цяпер спосаб выканання пакуты, месца выканання пакуты і час выканання пакуты. Ну, напэўна, да наступнай споведзі трэба гэта выканаць. Чаму? Часамі людзі, ну, так навучаны, мяне ж так вучылі адразу пасля споведзі, трэба пайсці, стаць на каленькі, адгаварыць тыя малітвачкі. Ну, калі гэта малітва. Калі гэта малітва, напэўна, штосьці ў гэтым ёсць. Бо чалавек часта прыходзіць, а я забыўся, ці выканаў, ці не выканаў, а я забыўся, што было, і тое... А я не пачуў, ксёнз нешта там шаптаў, не пачуў ввогуле. Тут яшчэ вельмі важна, з боку святара, таксама пенітэнта, калі мы не чуем, што святар гаворыць, трэба сказаць, паўтарыце, калі ласка. А калі я не разумею, што ён гаворыць? Бо ён гаворыць, напрыклад, памаліся літанне да сэрца Езуса, а я ввогуле, а не в зуб ногой, што гэта за... Што ввогуле такое літанне? І што тады? Не баяцца перапрасіць, або сказаць, я не умею. Не ведаю, што это такое, навучыце мяне. Што скажуць, што умееш? Ойче наш добры, ойче наш. Да, то есть, ну,
А в любым выпадку то есть святар можа замяніць это таксама ягоная ўлада у гэтым праяўляецца вось але таксама нельга эту справу на тармазах спускаць ну па-чалавечу можна забыцца можна да? Але тут кажу не баяцца запытацца ў святара што часамі зноў такі музыка іграе громко было можа пачуў можа не пачуў можа не так зразумеў всякое это ўсё чалавечае А калі чалавек скажем не мае магчымасці выканаць гэтую пакуту ён таксама мае права да святара звярнуцца аб змене бо напрыклад святар скажа пост на хлебе і вадзе дзень а той напрыклад хворы на цукровую хваробу і гэта па сутнасці смяротна для яго так поэтому тут трэба заўсёды даваючы такія пакуты трэба напэўна святар павінен запытацца напрыклад часта пільгрымку адбыць ці вы можете паехаць да? Бо самы каштуе это час на это патрэбна добра пільгрымка справа пабожная вось толькі ці чалавек можа гэта зрабіць і можа быць так што напрыклад калі не выканаў пакуту ідзеш да іншага святара не магу па нейкіх прычынах выканаць і нават іншы святар можа змяніць пакуту Дзякую шчыра на жаль так хутка гэта ўсё праляцела вельмі хутка засталася даслоўна мінута маю надзею што нашы радыёслухачы якія сапраўды глядзяць і слухаюць нас бо з колькасці гэтых праглядаў я ў інтэрнэце так сузіраю сапраўды вельмі вялікая быць можа маюць нейкія пытанні таксама даражэнькі нашай пішыце да нас каментарыі задавайце свае пытанні мы тут іх агучым таксама вось зараз на жаль мы вымушаны заканчваць бо ў нас час нашага эфіру абмежаваны хацеў бы падзякаваць ксяндзу Дмітрую і маю надзею што мы далей працягнем гэта бо яшчэ некаторыя справы некаторыя пытанні быць можа так яшчэ напэўна варта пра адпусты размаўляць вось пра адпусты таксама споведзі дзякую шчыра похвалёны Езус Христос вы слухалі перадачу Кодекс кананічнага права з ксяндзом Дмітрыем Пухальскім